кутаю ад панічнага страху ўпасці. Мне 6. Я вучуся ездзіць на ровары. Падаю, разбіваю коленкі, пашкрэбаныя далоні. Тата залізвае ранены, як той сабака. І боль сутихае. Дзе ты цяпер, тата, дзе ты цяпер? Столькі ранаў, хто іх залечыць? Ну і што? Што сама ўжо дарослая. Выслізвай з рук прадметы, каштоўныя і не вельмі. Няхай разбіваюцца. Гэта ўсяго толькі рэчы. Рэчаў на свеце багата. З людзьмі не так. З людзьмі, чыя усмешка заўсёды перад вачыма, на чыім вобразе ніводнай плямы. Так доўга мы без цябе тут, мой светлы сябра. Я жыву цяпер толькі на дахах, бо баюся адчыненых вокнаў 12-го паверху.